Дзяржаўная установа адукацыі, сярэдняя школа нумар 10 горада Брэста, Баброўнік Паліна, Уладзімір Караткевіч, Заяц варыць піва. Туман плыве з нізіны сівы, над Нівай, голай і пустой. Глядзіце, заяц варыць піва, жартуюць людзі між сабой. А я ведушчым бачу зрокам, як ён прысеў каля агню. Трыгубы, шэры, касавокі і піва варыць з ячменю. Яліна іскрамі страляе, а ён прыладзіў кацялок. І трэскай, вары, мяшае, каштуе, сплёўвае на бок. І піва заяц зварыць густа, а на закуску бурачок, трава, заечая капуста, галін асінавых пучок. Зайчихай вып'юць памаленькай і дзеткам трошкі паднясуць. Пужлівым галаском таненькім «Цвіцела морква» завядуць. Пабачыш, не гані з абсады, дай хоць на гэты дзень спакой. Павінна ж быць і ў зайца радасць перад халоднаю зімой.